Вітаем, беларуская служба радыё Свабода. Вот вы цяпер перад сабой у жывым эфіры бачыце пад'езд, у якім знаходзіцца офіс незалежнага тэлеканала Белсат. І сёння зранку о 9 гадзіне тут пачаўся ператрус у межах крымінальнай справы, якую вядзе следчы камітэт, і тэлеканал Белсат могуць абвінавачваць, могуць падазраваць у тым, што была распаўсюджаная непраўдзівая інфармацыя, і фактычна справа, якая заведзеная по артыкуле, можа азначаць, што падазраюць, што тэлеканал Белсат распаўсюдзіў паклёпніцкія звесткі. Пра тое, што адбываецца ператрус у офісе, стала вядома зранку. Там знаходзіцца, у самім офісе знаходзіцца супрацоўнік тэлеканала Белсат Мікалай Дзябёла, і сюды прыехалі супрацоўнікі следчага камітэта. Стала вядома, што праводзяцца следчыя дзеянні. Пасля, паводле сведак, сказалі, што пад'ехала машына МНС, і нібыта сюды зайшлі супрацоўнікі МНС з такой пілой, з балгаркай. Магчыма, не адкрывалі спачатку дзверы. Мы не ведаем, ці давялося прадпрымаць следчаму камітэту нейкія надзвычайныя дзеянні, каб патрапіць у кватэру. Таму што не ведаем, таму што зайсці ў пад'езд мы не маглі. Тут дзяжурыць міліцыянт, і ён вельмі ветліва, але кажа, што нікога не будзе ні ўпускаць, ні выпускаць, і любыя спробы патрапіць у гэты пад'езд, яны сканчаліся нічым. Праўда, жыхароў дома, якія жывуць у гэтым пад'ездзе, запускаюць і упускаюць. Вот колькі ўжо цягнецца з 9 гадзіны гэты вобшук, это больш, чым 3 гадзіны. Увесь гэты час тут дзяжураць журналісты, спрабуюць даведацца хаця б найменшую інфармацыю, што адбываецца. І насамрэч адзін з журналістаў Белсату, Алесь Залеўскі, ужо патлумачыў нам і ўсім іншым, што магло стаць прычынай гэтага завядзення гэтай крымінальнай справы. Ён летам рабіў рэпартажы пра карупцыю ў медычных колах і пра затрыманні, якія былі звязаныя з гэтай карупцыяй, і у тым ліку паведамляў пра тое, што расследуюцца дзеянні аднаго з кіраўнікоў медычнага прадпрыемства Олега Шведа. У Олега Шведа ёсць брат, гэта кіраўнік камітэта, цяпер гэта кіраўнік камітэта судовых экспертыз Андрэй Швед. І у сюжэце, які зрабіў Алесь Залеўскі, было паведамлена пра тое, што Олег Швед можа быць затрыманы у межах расследавання справы пра карупцыю, але ў тэкставым матэрыяле, які трапіў на сайт Белсата, было паведамлена памылкова пра тое, што затрыманыя абодва браты Шведы, і Олег, і Андрэй. От Андрэю Шведу гэта інфармацыя не спадабалася. Алесь Залеўскі распавядае, што Андрэй Швед напісаў ліст асабіста да міністра ўнутраных справаў Ігора Шуневіча і прасіў, патрабаваў прыцягнуць да адказнасці тэлеканал Белсат і яго прадстаўнікоў за тое, што яны распаўсюдзілі непраўдзівую інфармацыю. Алесь Залеўскі казаў, што яны адразу далі абвяржэнне, выбачыліся пра сваю памылку. Ён таксама паведаміў, Алесь сказаў, што ён звяртаўся асабіста да Андрэя Шведа, прасіў яго прабачэння, маўляў, гэта чалавечы фактар. І паводле заяваў Андрэя Шведа, следчы камітэт доўгі час праводзіў праверку у сувязі з тым, ці заводзіць, ці не заводзіць крымінальную справу. І ў лістападзе стала вядома, што следчы камітэт вырашыў ўсё ж такі справу не заводзіць, бо для яе не было падставаў. Аднак Алесь Залеўскі кажа, што за гэты час ён таксама сутыкнуўся і з падаткавай праверкай, і яго папрасілі прадставіць дакументы пра свае прыбыткі за апошнія 10 гадоў. Ён атрымаў таксама, вось выходзяць супрацоўнікі следчага камітэта, супрацоўнікі міліцыі. Таксама, напэўна, была канфіскаваная тэхніка тэлеканала Белсат. Вот Мікола Дзябёла. Не, пакуль што ніякага абвінавачвання не высунулі, просто прысутны. Табе патрэбны
Не патрэбен. Пакуль што не патрэбен. Адзінае, я хачу параіцца з адвакатам пазней, што мне варта гаварыць, паколькі следчы там увёў некалькі забаронаў, у прыватнасці забараніў, каб я разгалошваў, на падставе якога артыкула крымінальнага кодекса праводзіўся ператрус. Але супрацоўнік слідчага камітэта ўжо абвесціў, паводле якога артыкула праводзіўся ператрус. Гэта розныя артыкулы ў вас атрымліваюць? Там один артыкул крымінальнага кодекса, на падставе якого праводзіўся ператрус у гэтым памяшканні. Я думаю, што вы там усё ўбачыце і вы зразумееце, што там адбывалася. Мы зараз можам прайсці і вы ўсё гэта ўбачыце. Так, вы ж все убачите. Там, в принципе, ну, само помешкание больше видовищное, чем я могу вам сказать. Давайте тады супрацоўнік тэлеканала Белсат спадар Мікола Дзябёла запрашае зайсці ў офіс Белсат пасля таго, як адбыўся ператрус. Супрацоўнік следчага камітэта, прадстаўнік следчага камітэта Сергей Кабакович раней паведаміў радыё «Свабода», што ператрус адбываецца ў межах заведзенай крымінальнай справы і паводле артыкула пра распаўсюд несапраўдных звестак. Меркавана, што ў гэтай справе пакуль няма усталяваных падазраваных, і зранку былі звесткі пра тое, што пакуль справа вядзецца ў дачыненні да неусталяваных асоб. Ось, это першы пакой, дзе праводзіць ператрус. Ну, як вы бачыце, ўсё было агледзена літаральна да кожнай скрынкі. Дарэчы, гэта рэчы гаспадара кватэры. Вось у якім стане зараз. Як паводзілі сябе супрацоўнікі следчага? Даволі карэктна, все без ніякіх грубых, скажем так, рэчаў. Все было нормально. Але пільна даглядалі? Так, вось вы убачыце, як тут, можете далей паглядзець, як там ўсё дэталёва ператрэслі, ну і ў астатніх пакоях. Скажыце, калі ласка, а вот калі адбываўся ператрус, вам задавалі нейкія пытанні, прасілі штосьці паказаць? Так, яны проста, як спачатку, зараз я, можа, пачакаю калегаў, каб два разы не казаць. А вы ўсё самі ўбачыце, вось, калі вы паглядзіце уважліва, што тут было і чаго тут няма, карацей, вось, вся кампутарная тэхніка маецца на ўвазе сістэмныя блокі, іх зараз няма. А колькі гэта тэхніка? Гэта два сістэмныя блокі і 3 ноутбука. Ну і плюс усе астатнія носьбіты інфармацыі, якія тут знайшлі. Іх цікавіла ўся інфармацыя, што змешчана на нейкіх носьбітах. Пра вас нічога не правяралі, забралі правяраць у... Не, так, яны ўсё у адпаведнасці з працэдурай, яны ўсё забралі і з сабой. Як вы бачылі, там шмат коробак яны вынеслі. А ці паказалі вам пастанову, што было напісана ў пастанове? Так, яны мне ўсё паказалі. Пастанова, значыць, на ператрус паводле ўзбуджанай крымінальнай справы. Ну, інакш ператрусы не праводзяцца, так, толькі пасля ўзбуджэння крымінальнай справы. Адзінае, што вось я хацеў бы параіцца з юрыстам-адвакатам, следчы мне забараніў узгадваць назву, нумар крымінальнага артыкула, па якім узбуджана крымінальная справа. Я параюся, высветлю, наколькі гэта законна, і калі мне юрысты скажуць, што я магу рассакрэчваць гэты артыкул, я тады вам распавяду. А калі гэтая справа была распачатая, дата? Ну, таксама я не ведаю, зноў жа, наколькі законна, то бок я паабяцаў пакуль што не казаць пра абставіны крымінальнай справы, пакуль я не параюся з адвакатам, які мне скажа, ці магу я, ці маю я нейкае права, ці не будзе гэта нейкіх мець, скажам так, юрыдычных наступстваў. Як сябе паводзілі? Ну, вельмі карэктна.
ніякай грубасці, ну, даволі, скажем так, все было у рамках закона, наколькі я разумею. Ну, все астатняе вы бачыце самі. Скажите, вас попросили не распаўсюджваць гэтую інфармацыю? Ці вы яны падпісалі сказалі, штось? Я нічога не падпісваў. Увогуле мой статус тут прысутны. То бок я не абвінавачваны, не падазраваемы і не паняты. Панятых яны з сабой прывезлі сваіх. Значыць, я проста прысутны. Я падпісваў толькі як прысутны вось усе гэтыя рэчы, якія былі канфіскаваны, для таго, каб ведаць, што ўсё-такі было канфіскавана, каб потым нічога не прапала. Згадалі справу Белты? Я іх пытаўся, ці не тыя ж самыя людзі нават, таму што вельмі прафесійна ўсё в обшук рабілі. Яны мне запомнілі, што гэта не яны займаліся справай Белта. Якія прозвішча супрацоўнікаў? Ну, таксама, пакуль што без, скажем так, кансультацый з юрыстамі, я пакуль што не буду называць прозвішчы гэтых людзей. Ну, прынамсі, там кіраваў толькі адзін чалавек, які, скажем так, вядзе гэтую справу. Астатнія, ну, звычайныя шэраговыя працаўнікі, якія займаюцца чыста тэхнічнай працай. Ну, маю на ўвазе, праводзілі ператрус. Наконт развіцця падзей, наконт, можа быць, магчымага патэнцыйнага выкліку кагосьці? Я не ведаю увогуле, я чаму і не падпісваў нават ні пратакола, ніякіх астатніх папер у тым ліку, для таго, каб нават не ведаю, які мой статус у далейшым будзе, скажем так, што яны прыдумаюць. Таму, паколькі яны мне не патлумачылі дакладна, канкрэтна, у чым віна, скажем так, Белсата, ці яны проста сказалі, што трэба казаць праўду. Ну, я не ведаю, што яны мелі на ўвазе. Як вам падаецца, што Так. яны маглі мець на ўвазе? Я не буду пакуль што рабіць домыслаў, што яны мелі на ўвазе. Я сказаў следчы падчас. Ну, гэта так сказалі працаўнікі, якія там былі. Але, ну, я больш упэўнены, я думаю, для вас гэта не сакрэт, што все гэтыя дзеянні звязаны з тым, каб перашкодзіць дзейнасці тэлеканалу Белсат у Менску і ў Беларусі. Гэта не першы, скажем так, ператрус. Вы памятаеце, падобныя рэчы ўжо былі, у тым ліку і ў гэтай кватэры, праўда, па іншай справе. Ну, все астатнія, скажем так, спробы перашкодзіць Белсату, вы ведаеце, гэта і пастаянныя суды над нашымі працаўнікамі, абвінавачванне у 22.9. Но адзінае, што тады былі адміністрацыйныя артыкулы адміністрацыйнага кодекса. Зараз ужо мы пад пагрозай крымінальнага кодекса знаходзімся. Маецца на ўвазе, што крымінальны артыкул. Ну, я яшчэ раз паўтару, інакш бы не было б в обшуку, калі б не было ўзбуджаны артыкул па крымінальным кодексе. А чаму менавіта цяпер Мікола? Вось чаму у 2019 годзе? Я, шчыра кажучы, не ведаю, з чым гэта звязана. Я таксама пытаўся, спрабаваў іх высветліць, яны мне нічога не адказалі, чаму менавіта сёння прыйшлі, не ўчора, не пазаўчора, і чаму ў 2019 годзе. Адзінае, што я магу зноў жа звязаць з дзейнасцю тэлеканала Белсат, што мы напярэдадні вялікіх нейкіх электаральных кампаній, магчыма, гэта будуць прэзідэнцкія ці парламенцкія выбары, ну і ўлады проста, як заўжды, па сваёй звычцы зачышчаюць інфармацыйную прастору. Патрыць, калі ласка, вось у суседнім пакоі так вельмі непрыбрана. Гэта ўсё вынік дзейнасці следчых? Гэта ўсё вынік ператрусаў. Это і першы пакой, і другі, не ведаеце, вы былі ў трэцім. Я нават пажартаваў прыбіраць, хто будзе. Давайте, магчыма, пройдзем разам з вами. Так. А скажите, зранку былі паведамленні, што нібыта чалавек з болгаркай прыходзіў, супрацоўнік МНС? Калі вы хочаце, так, калі хочаце аднавіць падзеі, значыць, прыкладна у 8 гадзін 10-20 хвілін, можа, крыху пазней, дакладна не засекаў, спачатку патэлефанавалі ў дамафон, і жанчына прадставілася працаўніцай ЖЭСа, сказала, вось я з ЖЭСа, я спытаўся, якая праблема, у вас няма гарачай вады, можна мы зайдзем стаяк праверыць. Я сказаў, што у нас гарачая вада ёсць, ніякіх праблем няма, і на гэтым размова скончылася. Праз хвілін 10 я пачуў звонок у дзверы, грукат. Я паглядзеў, там стаялі нейкія людзі ў масках. Я, натуральна, не адчыняў, потому што я не ведаю, хто гэта такі. Потым мне было тэлефанаванне на тэлефонны нумар. Яны ўжо назвалі мяне імя па бацьку, сказалі: Мікалай Віктаравіч, гэта следчы камітэт. Я кажу, ну, я не ведаю, я па тэлефоне нікога не бачу. Любы чалавек можа прадставіцца следчым камітэтам. Я не буду адчыняць невядомым мне людзям.
Ну, потым, праз хвілін 15, напэўна, я ўжо пачуў, як звініць балгарка, паглядзеў, бачыў, што там стаяць працаўнікі, хутчэй за ўсё, МНС, якія ўжо былі гатовы рэзаць дзверы. Ну, тады я ўжо чыніў дзеля таго, каб проста не нанесці шкоду менавіта гаспадару гэтай кватэры. Ну, інакш самі разумееце, што такое, калі вынесуць дзверы, потым... Калі я адчыніў, яны, не сказаць, што ўварваліся, проста зайшлі, мяне адхілілі і адразу паказалі пастанову аб правядзенні вобшуку, на падставе чаго яны тут знаходзяцца. І далей пачаўся сам ператрус, які доўжыўся до 12 гадзін 28 хвілін, па-мойму. А што вам было дазволена рабіць у гэты час? Вам сказали, Мяне адразу ж забаранілі карыстацца тэлефонам, і яны сказалі, што вы можете прысутнічаць. Просто я і сам захацеў прысутнічаць, каб паглядзець, на якой падставе тут все робіцца і што тут адбываецца, каб потым не абвінавачылі нас невядома ў чым. Я ж не ведаю, што там магло быць. Таму я прысутнічаў падчас вобшуку, але я не паняты, просто прысутны. Яны абазначылі мой статус як прысутны. Паўтарыцкая ласка, а што канфіскавалі? Я вам сказаў, што канфіскавалі ўсе носьбіты інфармацыі, сістэмныя блокі, ноутбукі. Колькі прыблізна? Я дакладна зараз не магу сказаць, таму што... Мы кажам, да 10? Больш за 10? Крыху больш за 10. Кампутараў, так? Не, носьбіты інфармацыі маецца на ўвазе у тым ліку, значыць, ведаеце, што такое носьбіт. І флешка, і нататнік нават, это все у іх разуменні носьбіты інфармацыі. Вы ранее сказали, что 2 системных блоки, 3 ноутбуки и носьбиты информации, так? Так. Это правда? Так. Якія далейшыя дзеянні? Што вам сказалі? Мне яны сказалі абсалютна нічога не рабіць. Калі я спытаўся, што будзе з гэтай тэхнікай, якую забралі, яны сказалі, ўсё аддадзім гаспадару кватэры альбо чалавеку, які з'яўляецца афіцыйным арандатарам гэтага жылля. Дзякуй вялікі, Мікола Дзябёла. Гэта супрацоўнік тэлеканала «Белсат», які прысутнічаў пры вобшуку, які адбываўся у гэтай кватэры, у офісе тэлеканала «Белсат», у якім мы цяпер знаходзімся. Спадар Мікола атрымаў такую просьбу ад следчага, які праводзіў вобшук, каб не паведамляць, паводле якога артыкулу праводзіцца гэтыя следчыя дзеянні. Аднак супрацоўнік следчага камітэта Сергей Кабакович ужо паведаміў Радыё Свабода, што следчыя дзеянні камітэт праводзіў па заведзенай крымінальнай справе, а яна заведзеная па частцы 2 артыкула 188. Гэта паклёп. Крымінальная справа заведзеная пракуратурай гораду Менску. Зараз паўсюд у інтэрнэце на сайце тэлеканалу «Белсат» выдумкі паклёпніцкага характару. І нібыта падчас расследавання гэтай крымінальнай справы былі атрыманыя звесткі пра тое, што кампутарная тэхніка, з якой гэтая інфармацыя магла распаўсюджвацца, знаходзіцца ў гэтай кватэры, і гэта стала падставай для таго, каб следчы камітэт прыйшоў сюды з вобшукам. Я нагадаю, што раней мы атрымалі ад аднаго з журналістаў «Белсата» Алеся Залескага інфармацыю пра тое, што стала падставай, што можа быць падставай гэтай крымінальнай справы. Летам ён рабіў сюжэты пра затрыманні ў межах расследавання справаў пра карупцыю ў медычнай сферы. Гэта вельмі гучная справа, справы, у межах якіх былі затрыманыя дзесяткі чалавек. У тым ліку ён паведамляў пра тое, што вядуцца следчыя дзеянні у дачыненні да Олега Шведа, кіраўніка аднаго з медычных прадпрыемстваў. У Олега Шведа ёсць брат Андрэй Швед, гэта кіраўнік камітэта судовых экспертыз. Кажуць, што гэта самы малады генерал у Беларусі. І у тэлесюжэт, які зрабіў Алесь Залескі, была прыведзеная карэктная інфармацыя. Аднак, калі з'явілася тэкставая публікацыя на сайце «Белсат», было памылкова паведамлена пра тое, што затрыманыя Андрэй Швед і Олег Швед, што не адпавядала рэчаіснасці. Андрэй Швед гэтай інфармацыяй абурыўся. Спадар Алесь,
Вы заняты, ці можна зайсці до вас? Вот мы попросім Алесі Залескага самога патлумачыць гэтую сітуацыю, якая можа быць падставай для завядзення гэтай крымінальнай справы. Быў прамым эфіры, спадар Алесі. Так, ну следчы камітэт, наколькі мне вядома, ўжо афіцыйна пацвердзіў, што гэта справа датычыць у іх выканання клевеческія змышлення, так, ну але наколькі мне вядома, наколькі я апошнія ўжо 2 месяцы хожу на допыты ў следчы камітэт, гэта справа 188 артыкула, гэта паклёп. Паклёп, і ў дадзеным выпадку спачатку ўсё пачыналася па заяве Андрэя Шведа, кіраўніка судовых экспертыз. Следчы камітэт гэтую заяву адрынуў, ну то бок не ўзбудзіў крымінальнай справы. Што яму не спадабалася ў публікацыях? Я не бачыў, ну, па-перша, ну, не спадабалася тое, па-перша, што ў тэкставым варыянце і перадусім так, і гэта наша памылка, я адразу гэта заявіў, мы адразу, канал адразу папрасіў прабачэння. У тэкставым варыянце пад маім відэасюжэтам пра карупцыю змяшчалася інфармацыя пра затрыманне Андрэя Шведа. Вот. Я не ведаю, як это открывать. Алесь Залескі таксама супрацоўнік тэлеканала Белсат, таму адкрывае дзверы ў офіс тэлеканала Белсат. Так, ну і тады не спадабалася, ну, імаверна так, што была непраўдзівая інфармацыя, бо факт. Інфармацыя была непраўдзівая. Зараз я адчыню. Вось. Але мы адразу выйшлі з абвяржэнням, што это тэхнічная памылка. Я нават сам не разумею, на якім этапе яна адбылася. Ну, у Варшаве неяк тэхнічна проста. Чалавечы фактор ці тэхнічная памылка, што у тэкставым варыянце была такая памылка. Мы адразу выступілі з абвяржэннем. Я спрабаваў звязацца з Андрэем Шведам, напісаў яму афіцыйны ліст, таксама атрымаў ад яго намесніка афіцыйны адказ, што гэтым мае займацца следчы камітэт. Ну, сапраўды ён займаўся і не знайшоў падставу. Падставу не знайшоў, на маю думку, вельмі лёгка, таму што, па-першае, я сам не прадукаваў паклёп, так як ёсць відэасюжэт, ёсць відэа, дзе відаць, што гэта я і якую я інфармацыю кажу. А я не кажу пра тое, што Андрэй Швед быў затрыманы. Вось. А па-другое, не было умысла. В гэтым крымінальным артыкуле паклёп прадугледжвае умысел. Свядомая нейкая распаўсюдь непраўдзівая інфармацыя датычная чагосьці ці нейкай асобы. Ну, а ў дадзеным выпадку не было з майго боку факта і не было умысла. І таму СК закрыў гэтую справу. Але ў вас былі падаткавыя праверкі, нібыта, так? Былі, бо ўсё пачалося ад таго, што Швед, я бачыў гэтую заяву, ён асабіста Шуневічу заяву, асабіста вручыць Шуневіч, так і там было. І там было 5-6 пунктаў, паводле якіх мяне трэба пакараць. Гэта былі 2 крымінальныя артыкулы, паклёп і дыскрэдытацыя. Гэта была адміністратыўная справа 22.9, праца без акрэдытацыі. Гэта яшчэ нейкая дробязь была, ну і ў выніку і таксама праверыць фінансавы і падаткавы стан. І вас праверылі? Так, за 10 год. Мяне 3-4 месяцы я хадзіў спраўна ў падатку, там ваяваў. У выніку таксама нічога не знайшлі. Вось. І ў лістападзе атрымалі ад СК, што няма падставы. Пасля Швед яшчэ пісаў скаргі на рашэнне СК. СК зноў адказваў, што няма падставаў, ну бо няма самого факта паклёпа і умысла. Але ў студзені гарадская пракуратура узбудзіла справу наноў ужо па факце, бо крымінальная пракуратура можа так рабіць працэсуальна, і вельмі часта это робіць у асабліва важных справах. Там, дзе СК закрывае, то пракуратура, каб на ўсялякі выпадак, каб ужо ўсё было зусім гладка, яна па-новаму накіроўвае на гэтае працэсуальнае дзеянне СК. І вось тут яна это зрабіла, але ўжо раз это крымінальная справа, а не просто проверка по факте заявы Шведа, то уже тут іншыя працэсуальныя дзеянні. І обшук, і допыты сведак, мяне ў прыватнасці аператара і афіцыйнага прадстаўніка, допыты на камеру. І, імаверна, будзе таксама запыт у Варшаву, таму што яны хочуць
ну, вось даведацца, якім чынам эта інфармацыя магла змясціцца на старонцы Белсата, ці такім чынам, ведаючы цяпер гэты тренд на змаганне з фейкамі за інфармацыйную бяспеку з боку сілавых органаў Беларусі, то яны такім чынам хочуць даведацца, ці это не была спланавана акцыя спецыяльна па дыскрэдытацыі сілавых структураў, яны вось вельмі балюча, ну, вельмі адчувальна да гэтага ставяцца. Вось. І таму, я думаю, яны гэты працэсуальны весь шэраг да канца давядуць з запытам у Варшаву, рэдакцыю нашу ў Варшаве, вось, як это здарылася і гэтак далей, і гэтак далей. Дзякуй вялікі. Алесь Залескі патлумачыў, што стаіць за заведзенай крымінальнай справай у дачыненні да тэлеканала Белсат па артыкуле 188 «Паклёп». Ну, такія гучныя словы тут прагучалі, і дыскрэдытацыя, і правакацыя, і паклёп, і ўсё гэта адбываецца на фоне падзеяў, якія незалежныя эксперты ацэньвалі як націск, наступ на незалежную прэсу. Я маю на ўвазе справу Белта. Журналісты ўжо некалькі месяцаў, журналісты незалежных выданняў сутыкаліся з пераследам, у прыватнасці партал Тутбай і агентства Белапан, супрацоўнікі яго летам перажывалі вот прыблізна такія самыя сітуацыі з обшукамі, затрыманнямі, і пасля з пераследам, судовым пераследам, і выплацілі вялікія штрафы. І, канешне, калі з'явілася інфармацыя пра тое, што ў офісе Белсат праводзіцца ператрус, то сталі адразу думаць пра тое, што гэта можа быць адным з чарговых наступаў на свабоду слова, і гэта часткова пацвердзіў спадар Мікола Дзябёла, прадстаўнік тэлеканалу Белсат, які прысутнічаў пры вобшуку, што тэлеканал расцэньвае гэта як яшчэ адну перашкоду для дзейнасці яго ў Беларусі. Я нагадаю, што тэлеканал марна спрабуе ўжо каторы год атрымаць. Спадарня Ірына, можа быць, вы патлумачыце нам у прамым эфіры Радыё Свабода. Ірына Слаўнікова, прадстаўнік тэлеканала Белсат. Патлумачце, калі ласка, з чым кіраўніцтва звязвае гэты ператрус, заведзеную крымінальную справу, ці вы бачыце за гэтым нейкія падставы? Ну, вельмі дзіўна, бо тады, калі першы раз праводзілася праверка, не было ніякіх падставаў для ўзбуджэння крымінальнай справы. Ну, цяпер гэта справа 188 артыкул «Паклёп». Ну, напэўна, менавіта за гэтага, але перадусім то, што нас чакае перадвыбарчая кампанія. І, напэўна, як заўсёды, тэлеканал Белсат хочуць абмежаваць у сваёй працы, забараніць журналістам нашым выконваць сваю працу і даносіць інфармацыю да гледачоў. Скажыце, калі ласка, у якім становішчы тэлеканал Белсат у Беларусі і з чым сутыкаюцца журналісты? Вось уже 13-й год мы працуем у Беларусі. Не то, што паўлегальна, а нелегальна. Мы неаднакратна, неаднойчы падавалі ў МЗС заявкі з просьбы на акрэдытацыю і штораз атрымлівалі адмову. Ну, у лютым была пададзена чарговая заявка на акрэдытацыю нашых журналістаў. Дагэтуль рашэнне не прынята. Ну, тэрмін разгляду акрэдытацыі выцікае, мне падаецца, 18 красавіка. Колькі вобшукаў у вас было? Падлічылі вы? За гэты 13 гадоў? Мне падаецца, уже 3-4, гэта вось, ну, дакладна. Штрафаў колькі заплацілі вашыя журналісты беларускай дзяржавы? Вымяраецца десяткамі тысячаў долараў. Толькі, падаецца, за мінулы год каля 50 тысячаў рублёў. Ну, там уже просто, ну, цяжка падлічыць, але десяткі тысячаў долараў нашы журналісты сплацілі дзяржавы за сваю працу. Дзякуй вялікі. Ірына Слаўнікова, прадстаўніца тэлеканалу Белсат, нагадвае пра тое, што так шмат штрафаў выплацілі журналісты Белсат за тое, што беларускія праваахоўныя органы лічаць, што яны працуюць без акрэдытацыі на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь, што ўжо нават страцілі
можа быць нават і жаданне лічыць, колькі грошай было сплачана, і таксама яна сказала, што Белсат не спыняе намаганні легальна працаваць у Беларусі, раз за разам падае просьбы пра тое, каб тэлеканал і журналісты былі акрэдытаваныя на тэрыторыі Беларусі. І вот ужо 13 гадоў атрымлівае адмовы. Ну, я нагадаю, што вот вы цяпер бачыце ў прамым эфіры наступствы вобшуку ў офісе тэлеканала Белсат. Вобшук цягнуўся з 9 гадзіны. Прысутнічаў пры ім адзін супрацоўнік, прадстаўнік тэлеканала Мікола Дзябёла. У яго няма ніякага статусу паводле крымінальнай справы, якая цяпер расследуецца пракуратурай. Яму сказалі, што ён проста прысутны пры гэтым вобшуку, але вядома, што заведзеная крымінальная справа паводле таго, што мяркуецца тэлеканал Белсат мог распаўсюджваць у інтэрнэце на сваім сайце выдумкі пахлёбніцкага характару. І артыкул, паводле якога заведзеная гэта справа, частка 2, 188, ну, так коротка і гучыць як паклёб. Сканфіскавалі тэхніку у Белсата, некалькі кампутараў, некалькі сістэмных блокаў і таксама носьбіты інфармацыі. Гэта абсалютна розныя рэчы. Гэта і носьбіты электроннай інфармацыі, кшталту флешак, і таксама нататнікі, ўсё, што магло лічыцца важным і цікавым для супрацоўнікаў праваахоўных органаў у межах расследавання гэтай справы. Ну і чаму прыйшлі менавіта ў гэтую кватэру? Таму што, як паведаміў Радыё Свабода супрацоўнік следчага камітэта, вот тут у гэтай кватэры магла знаходзіцца тэхніка, з дапамогай якой гэтая інфармацыя нібыта паклёбніцкага характару магла быць распаўсюджаная. Мы рыхтуемся завяршаць нашу наўпроставую трансляцыю. Нагадаем, мы вялі яе з офіса тэлеканала Белсат у Менску. Тут на працягу некалькіх гадзінаў адбываўся ператрус у межах заведзенай Генеральнай пракуратурай крымінальнай справы па частцы 2 артыкулу 188 «Паклёб». Яна заведзеная за распаўсюд у інтэрнэце на сайце тэлеканалу Белсат выдумкі паклёбніцкага характара. У межах гэтага вобшуку былі канфіскаваныя сістэмныя блокі, кампутары. Чакаецца, што расследаванне гэтай крымінальнай справы будзе працягнута. Супрацоўнікі і журналісты Белсат ўжо выказваюць меркаванне, што гэта чарговая спроба абмежаваць іхную дзейнасць на тэрыторыі Беларусі, якая можа быць звязаная з будучымі прэзідэнцкімі і парламенцкімі выбарамі. Заставайцеся з намі, вы бачыце, што штодня ёсць нейкія цікавыя навіны, штодня ёсць нагода выходзіць у прамыя эфіры. Чытайце наш сайт свабода.орг, заходзьце на нашы сацыяльныя сеткі. Усяго вам найлепшага.